У рамках акцыі прафсаюзы дзякуюць аграрыям за хлеб. Ушановуюць тых, хто захоўвае харчовую бяспеку краіны. Сярод адзначаных у Рагачоўскім раёне камбайнёр гаспадаркі Гадзілавічы Ігор Кужаў і лесавод Рагачоўскага лясгаса Аляксей Чагадаеў. Дарэчы, работнікі лясной гаспадаркі з года ў год прыходзяць на дапамогу аграрыям, сядаюць за штурвалы камбайнаў і кіруюць збожжавозамі. Работал в сельском хозяйстве. Начинал с зернотока, в школе подрабатывал, ходил на зерноток. Получил права, был помощником, потом дали комбайн новый. Лет 7 работаю на комбайнах. Приятно, что ценят труд. Усяго каля 200 прадстаўнікоў лесагаспадарчай галіны па ўсёй краіне ўносяць свой уклад ва ўборку ўраджаю. У падарунак ад прафсаюза інструменты, якія спатрэбяцца як пры абслугоўванні сельскагаспадаркі, так і ў побыт. И решением Президиума Республиканского совета было принято отчествование наших членов профсоюза, которые участвуют в уборке. В частности, вот сегодня мы находимся на Рогачевской земле, где работник Рогачевской лесхоза работает на комбайне. Выражаем благодарность всем нашим работникам, всем хлеборобам страны за хороший, добросовестный, плодотворный труд на укрепление нашей безопасности и безопасности, продовольственной безопасности страны. Пакуль надвор'е дазваляе аграрыям Гомельшчыны выкарыстоўваць кожную гадзіну, каб павысіць паказчыкі жніва. Прафсаюзы у сваю чаргу працягваюць трымаць на кантролі кожны этап работ, падтрымліваюць людзей, ч'я праца залог стабільнасці ўсёй краіны.